хворы. Откройте рот и скажите «А». Усё зразумела. Який жах. Салют, сябры. Привітання. А у нас тут самі бачите, бось. Угу. Ну ось откажите, доктор, чому я такий нещасливий? Напередодні моїх самих любимих зимових святів захвореть. Коли будете правильно лечиться, хутко поправитеся. Буду. А що робити? Значить так, призначаю вам по-перше постельний режим. Так, а по-другое? По-другое, як мага больш вадкості. Гарбату з малиновим вареньем, морсик. Зрозумів. І леки будете пить. А можна без леків? Яны ж горькие. Прийдеться потерпеть, хворий, коли поправиться до свята хочете. Вельми хочу. Ой, Привіт, Таня. Ой, Лесик захворів? Не хвалюйся, Потап, гэта я понарошку. ну вось, усё сапсаваў сваім понарошку. Дык ви у доктора гуляєте? Гуляли. Катя, не дуйся. Ага, не дуйся. Мы ж з тобой домовились деткам нагадать, як поводить себе, коли хтось захворее. А поради лепш запамінаються на конкретних прикладах? Правильно. І я, між іншим, рихтувалася по-сапраўдному. Все, настрой ты мне, Лесик, Камчаткова сапсаваў. Кася, Касюшка, Останьте. і що робити? прийдеться і мені хворим стати. Лесик, допомагай. Апчхи, Будь здоровий, Потап. дякуй. А што гэта ты расчхаўся? Можа, захварэў? І ти чхаєш? Може, ад мяне який вірус підхапів? Ай, не звяртаем увагі. Само пройдзе. Як гэта само? Вы что такое кажете? Со своим здоровьем жартовать нельга. А што рабіць? Правда. А що робіть? Эх, что б вы робили без меня? Так, будем высвятлять причину вашего захворвання. Скажите, вы зарадку кожный день робили? Кожне. І я кожны. А на свежем поветры гуляли? Я гуляв і у хокей, і снігурков ляпів. І я кожны дзень на вуліцы бываю. А харчавалися вы правильно? Я ел. У основному смачне, пірожне, цукерки розні. А я яшчэ шмат колы выпіў. Ну вось! Вы пераблытали смачное и корыстное и захворели за недохопу витаминов. А хіба ад гэтага можна захварэць? Яшчэ як можна. Так, хворыя, прызначаю, па-першае, толькі пазітыўныя эмоцыі, а па-другое, цёплую малиновую гарбату і вітаміны. Значыць, я мульцік запускаю. А я пра яго не казала. Ну як жа, самыя пазітыўныя эмоцыі нам мульцік дае. Гэта ўсе ведаюць. Смакота. А другая полова мультика – калі? Будзе, але крыху пазней. А зараз працягнем лячэнне. Вы частуйцеся, і мае загадкі разгадвайце. Ого, загадкі мы любім. Значыць, загадка-тэрапія вам дапаможа канчаткова паправіцца. Слухаем. Круглый, як мячик, духмяны і смачны, салодкі матросик, скручаны хвостик. Круглы, духмяны і солодкі? Ага, А калі матросик, значыць паласаты. ага. А, я ведаю, гэта кавун. Правильно, кавун. Наступная загадка. Царэўна ў няволі, у цёмнай каморы, а косы на сонцы, на вольным прасторы. Я ведаю, гэта морква. Малайчына, Потап, гэта сапраўды морква. Наступная загадка. Мы чырвоныя, кіслыя, на балоце расцем, под снегом даспяваем, у роце песенькі спяваем. Што вы кажаце, сябры? Гэта журавіны? Правильно. А чаму і на песенькі ў роце спяваюць? Бо калі іх раскусваеш, яны гучна лопаюцца. І праўда. І апошняя моя загадка. Стаіць у гародзе у зялёным халаце, а добра прыгледзіся, лата на лаце. Лата на лаце. Ага. Дзіравы халат нейкі атрымліваецца. Ніякі гэта не халат, гэта капуста. Правильно, капуста. Там таксама шмат вітамінаў. А вы ведаеце, што само слово «вітамін» паходзіць ад лацінскага слова «віта», што значыць «жыццё».
Я не ведаў, запомню. А вітаміны вельмі карысныя, і яны дапамагаюць быць здаровымі і дужымі. А калі раптам захварэеш, дык вітамінчыкі дапамогуць паправіцца. Вось і вы захварэлі з-за недахопу вітамінаў, бо харчаваліся няправільна, ели толькі пірожныя цукеркі. Паважаны доктар, мы дзякуючы вам, малінавай гарбаце і вітамінам ужо паправіліся. Так, дзякуй вам. Сябры, вы, калі ласка, таксама не забывайцеся ўжываць у ежу шмат садавіны і гародніны. Хварэць тады значна менш будзеце. А яшчэ трэба не забывацца падтрымліваць чысціню. Так. Ручкі мыем з мылам і як мага часцей. І усміхаемся, бо добры настрой таксама розныя вірусы пужае. Значыць, глядзім працяг мультфільма, які, дарэчы, таксама пра чысціню. З задавальненнем. Навукоўцы падлічылі, што на нямытых руках знаходзіцца 3 мільёны мікробаў. Памятайце пра гэта і заўсёды мыйце лапкі-рукі. Мы так і робім. А я ж яшчэ пра адзін спосаб забылася вам паведаміць, які дапамагае не захварэць. Цікавы? Вельмі! Я пра яго ў інтэрнэце прачытала. І што за сродак? Вы пра смеха-йогу што-небудзь чулі? Не, а што гэта? Так, давайте сюда наш компьютер. Так, отчиняй и пиши. Смеха-йога. Смеха-йога. Ёсць. Слухайте, існуюць спецыяльныя школы, дзе людзі збіраюцца разам, каб смеючыся умацоўваць цела і душу. На такіх занятках навучаюцца асаблівай тэхніцы дыхання. Ад смеху дыханне становіцца больш глыбокім, што дазваляе лягчэй адкашлівацца, калі кашаль ужо з'явіўся. Вось. А, зразумела. Значыць, і прастуда пераносіцца лягчэй. Акрамя таго, калі людзі смяюцца, выпрацоўваецца гармон шчасця, і вірусам ад гэтага даводзіцца адступаць. Значыць, з гэтага часу смяемся як мага больш. Толькі ў пакоі, бо ад халоднага паветра на вуліцы дакладна горла разбаліцца. Кася, мы ўпэўніліся, што ты добра падрыхтавалася да сённяшняй сустрэчы. Малайчына. Дзякуй, я старалася. Але, можа, хопіць ужо доктарам быць? Давайте лепш пра што-небудзь іншае пагаворым. Напрыклад. Напрыклад, пра жывёл Арктыкі. Ты б хацеў жыць побач з белымі мядзведзямі ці маржамі? А чаму б не? Хочаш бегаць з імі па снезе ці купацца ў вадзе і спраў ніякіх не ведаць, так? Я б хацеў пабываць у Антарктыцы. Там, дзе прыгожыя пінгвіны, марскія коцікі ды касаткі. А, ну гэта таксама гультаі, якія цэлымі днямі толькі забаўляюцца і нічога не робяць. Кася, хіба ты не ведаеш, што многія з гэтых жывёл працуюць на радасць дзецям і дарослым? Лесік, ты пра што? Глядзіце, што скажаце наконт гэтай касаткі? Ого! Ды як толькі ў яе гэта ўсё атрымліваецца! Напэўна, доўгія часы трэніровак. Клас! Так бы і глядзела на выступленне гэтай прыгажуні без перапынку. Вось, глядзіце далей. Ой, а гэта хто? Цюлень-танцор. Трэба ж які разумненькі! Усё запар паўтарае за сваім дрэсіроўшчыкам. Сапраўдны прыгажун. Ага. А што зараз скажаце? Ой, Лесік! Белы мядзведзь! Які жвавы! І спрабуе жангліраваць перад гледачамі. Клас, ён мне вельмі падабаецца. Ой, мне таксама. Ну што, Кася, бярэш свае словы назад наконт гультаёў? Так, да таго ж і прашу ў гэтых жывёл прабачэння. І правільна, бо яны на самой справе сапраўдныя працаўнікі. Тады давайте і мы не будзем ад іх адставаць і возьмемся за свае справы. І то праўда, бо да Новага году зусім мала часу засталося. Хутка сустрэнемся, сябры. Як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Будзе цікава. І весела, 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 абяцаю!